Припынак. Станція метро Магілёўская. Наступны припынак Варвашэні. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Припынак Варвашэні. Наступны припынак Катоўскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Припынак Катоўскага. Наступны припынак станція метро Аўтазаводская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пабажаныя пасажыры. Каб пазбегнуць падзення падчас паездкі ў гарадскім пасажырскім транспарце, трымайцеся за поручні. Припынак станція метро Аўтазаводская. Наступны припынак Кабушкіна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Припынак Кабушкіна. Наступны припынак Маладзёжны пасёлак. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Припынак Маладзёжны пасёлак. Наступны припынак машына будаўнікоў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Припынак машына будаўнікоў. Наступны припынак Шишкіна. Осторожно, двери зачиняются. Филиал «Трамвайный парк» приглашает юношей и девушек от 21 года, имеющих регистрацию в городе Минске, на курсы по подготовке водителей трамвая. Срок теоретической подготовки – 4 месяца. На период обучения выплачивается стипендия. Справки по телефону 294 69 19. Припынак Шишкіна. Канцавы припыначны пункт. Припынак Шишкіна. Наступны припынак Дзіцячая больница. Осторожно, двери зачиняются. Припынак Дзіцячая больница. Наступны припынак Сурыкова. Осторожно, двери зачиняются. Припынак Сурыкова. Наступны припынак Куляшова. Осторожно, двери зачиняются. Пабажаныя пасажыры. Каб пазбегнуць падзення падчас паездкі ў гарадскім пасажырскім транспарце, трымайцеся за поручні. Припынак Куляшова. Наступны припынак станція метро Аўтазаводская. Осторожно, двери зачиняются. Припынак станція метро Аўтазаводская. Наступны припынак Катоўскага. Осторожно, двери зачиняются. Припынак Катоўскага. Наступны припынак Варвашэні. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пасажыры, звяртаем вашу увагу. Аплата праезду павінна ажыццяўляцца своечасова да пачатку паездкі. Припынак Варвашэні. Наступны припынак станція метро Магілёўская. Канцавы припыначны пункт. Осторожно, двери зачиняются. Припынак станція метро Магілёўская. Канцавы припыначны пункт.